Вечарочак добры. А што вечарочак? Зараз хвіліначка яшчэ вадзічкі трэба папіць схадзіць. І будзем пачынаць. Так, ну что, вот теперь докладно вечарочек добрый. Сябры, вы на канале Руди. Сегодня мы будем, что с вами робить? Правильно, сегодня мы будем гулять и то, что вы там сами наголосовали. А гулять мы будем значит, о Worshippers of Cthulhu. Треба было поглядеть, кто такие Worshippers. Магчыма, все ж таки не нечто связано с войной. Все ж таки war, не war, не проз A, а проз O. Ну добра, давайте. Налада я там нешта ўжо паглядзеў, нічога там такога. Новая гульня. Значит, гэта гульня пра што? Ну, як вы здагадаліся, феі, вітаю. Як вы здагадаліся, гэта ў нас нешта пра Ктулху, пра сусветна вядомую тварыну стварэння Лавкрафта. І вось, значит, чарговая гульня ў гэтым сеттынгу. На гэты раз гэта будзе нешта, ну, стратэгія. І ледзь не гарадабудаўнічая стратэгія. І мы нібыта будзем будаваць тут секту. І вось і будзем мець самыя цёмныя заданні. Вось, значыцца, што? Значыцца, ваш доўгі шлях у зямлю абітаваную, дзе знаходзіцца ўваход у святы рэльех, падышоў да канца. Ці зможаце вы захаваць свой культ? Ці зможаце вы зразумець таямніцы старажытнага? Значыцца, стандартны рэжым. Дарэчы, я нагадываю, гэта ў нас гульня, якая перамагла ў галасаванні. Але трэба прызнацца, я на яе паглядаў, я крыху на яе паглядаў неяк раней. Яна не дадаваў яе сабе ў жаданае, але яна неяк так з'явілася ў полі маіх інтарэсаў. І вось за яе прагаласавалі, я нават сабе набыў. Думаў спачатку запіраціць, асуджаем мяне ўсім чацікам. Вось, таму што, ну, такі, калі я буду купляць усе гульні на тое, што мы тут нагаласуем, то я без штаноў застануся. Вось, таму я думаю, можа запіраць, а потым гляджу, яна там каштавала якраз на зніжках. Зараз жа гэта распродаж ідзе у Steam, і там нешта 300 грыўняў украінскім Steam. Так, стандартны рэжым. Значит, складанасць. Гэта будзе толькі уводзены. Так, ну, гэта мы ўжо прачыталі. Ва ўводнай галаве усталяваная базавая складанасць. Цудоўна. Я не прадвеснік разбурэння, я голас касмічнага адраджэння. Наша мэта не сеяць хаос. Прыняць непазбежную трансфармацыю, якая прадстаіць усім нам. Чалавецтва нічтожнае, якое мало нас, наше існаванне мімалётны шэпт. І толькі абудзіўшы Ктулху, можна вырвацца за межы нашага існавання. Адным вялікім пастукам мы ўскалыхнем базу, асновы сусвету. Так, разбудзім Ктулху, і яго абуджэнне запусціць рэакцыю, якая ператворыць сусвет, і ёй увацарыцца новы парадак. Шлях наш будзе складаны, будуць шмат выпрабаванняў, аднак мы ўсё зробім як трэба. Так створым жа лёс, які выходзіць за межы чагосьці там. Так, бывае складана перакладаць. Калі асабліва, калі складаныя словы. Мы жывем на ціхім астраўку непісьменства, цемрашальства сярод чорных. Дзякуй. Дзякуй, што далі прачытаць, рабята. Аво.
Ну, я ж зараз нават подумал, што мне дадуць кіраванне човен гэты. Але не, нормально. Никаких сомнений, верховный жрец, ваши наставления оказались пророцкими. Збудавання, покрытые символами нашего владара, раскрылись перед нами. Это пэўны знак, что нам трэба на гэтую зямлю карацей правалачыся. Мы дасягнулі межаў яго царства. Рельех. Нешта пакуль адчуванне нейкае, што гэта нейкіе оно. Так, каб разабраць аб'ект, выберыце яго, і вашы людзі пачнуць працэс разборкі. Вашы людзі могуць адначасова разбіраць толькі адзін аб'ект. Цудоўна. Так, з паузай. Цудоўна. Гульня з паузай. Галоўнае, каб была гульня з паузай. Я люблю... Я РТС не... Я не хутка думаю, таму РТС я не вельмі люблю. Так. Ну, в сэнсе real-time стратегии. А дзе? Якія людзі? Мы можам дастаць. Это я зразумеў, а дзе мае чалавекі? А дзе яны? О. Так, разбярыце галоўнае сховішча. Это... Слушайте, а смешные у нас некие персонажи, да? Глядите, эта тетка у нас, значит, отказывает за галоўнае сховішча. Прыгожая. Так, а інший... А калі ты, значит, слухаюць ваши словы, будуць... Оу, я нешка заданне нават паспеў зрабіць. Каб пабудаваць нешта, выберыце яго ў ніжнім меню з адной з катэгорый. Для пабудовы трэба змарнаваць матэрыялы і пабудаваць паблізу лачугу будаўніка. То бок яму, каб нешта пабудаваць, трэба яшчэ хібарус. Чакай, десь паглядзець кудзе. Так, гэта лесапільня, пэўна, нейкая. А гэта што? Ламбарджэк. А ламбарджэк гэта той, хто будзе то самае жыць у гэтай лесапільні. Окей. Дык яно... мне не трэба вылучаць нейкіх чэлікаў. Вось, я просто націснуў, яно само. Так, ресурсы скончваюцца, вярхоўныя. Калі ласка, так, скажыце вашым паслядоўнікам, што трэба даказаць сваю карыснасць, пабудаваўшы лесарубку і лесапільню, каб забяспечыць умовы для выжывання. Ой, дык а дзе гэтыя людзі, якім я нешта павінен... О, я знайшоў не, гэта не ён. А дзе чалавекі мае? Дзе хоць, дзе яны? Іх нема. Ну, добра. Ну, будзем будаваць тады. Так, базавыя. Дарогі ёсць. Добра. Значит, лесарубка у нас... Это робіць, а гэта пілуе. Ну, як бы лагічна. Ага, показывае, колькі дрэваў ёсць. Ну, давайте. Ага. Ну, нешта типу... Ну, аж 100 показывае. Нет, давайте неяк поближе, я веду, нешта такое. Просто что тут показывае 100, але нібыта наадварот дрэваў меней, чым трэба. А так показваюць 90, дык навокал адны дрэвы. Незразумелая. Ну давай поставим вось... А, может дорога трэба. Ну давайте 100, ну 100 так 100. Ой, поставить на 8. А, 88 уже. Ага, ну трэба дорогу пабудаваць. Рука показывает, что тут нечто не то, что. А чаму ў назве пра Ктулху? Таму што гэта гульня пра Ктулху. Мы будуем, значит, горад паслядоўнікаў, культыстаў. Што незразумела. Кацін, дарэчы, вітаю. Так, цяпер лесапільню. Напэўна, лесапільню трэба пабудаваць недзе, ну, побач, правильно?
А як давярнуць ці нешта тут ок. Так, значит, хібара лачуга будаўніка уяўляе сабой адну ці некалькі каманд будаўнікоў, якія будуць вандраваць па дарогах і будаваць. Кожная каманда будаўнікоў можа ўзводзіць адзін будынак за раз. Гэта нейкі ўжо пайшоў Совет Рэпаблік. Добра, хоць матэрыялы мне не трэба асобныя павозкі, там якія-нибудь вазы заказваць. Так, давайте мы поставим. Бітанк, мне ще падалося, што ў каталісы гуляеш катаклізма. Вокладкі мініатюр падобныя. Ну можа быць, каляровая гама, напэўна. Ну, колеры там такія падобныя. Ну, я зразумеў. Карацей, гэта стратэгія пра будаванне лагера культыстаў Ктулху. Мы, тыпу, наблізіліся да яго, ён недзе, напэўна, вось тут жыве, нейкі там Ктулха, адзін з іх. Я, калі шчыра, не супер знаўца ў лоры не Ктулхазнавец. Вось, ну, пэўна, ён там жыве. Добра, давайте дарогі зробім. Это вось, мне трэба пабудаваць вось эту каманду. Давайте, ну, неяк пакінем. Дарогі, а што злучаць трэба? Ну, тыпу, які пункт мне трэба злучыць? Ага. Ну, типу, якую частку будынка мне трэба злучыць, каб будынак лічыўся злучаным дарогай. Няма злучэння з лачугай будаўніка. Ну, ребяты, пачакайце, дайце дабудуецца яна. О, все, нормально. Значит, участкі гатовыя вярхоўныя. Так, але вашым паслядоўнікам трэба сапраўднае выпрабаванне, якое пакажаце, змогуць яны апраўдаць вашыя чаканні. Цудоўна. Ну, давайте якое-небудзь будуюць. Так, а што гэта? Фанатызм. Фанатызм вызначае, наколькі фанатычныя вашы паслядоўнікі ў даны момант. Так, да наступнага... ўзроўні фанатызму будуць. Цудоўна. Калі мы... Бляха. Выглядае ён, ну, так. Не класічны жыхар. Стандартны вёскі. Што ў цябе не так? Лесарубка не працуе. Фактары. Это што за фактар такі? Рвенне. Значит, яно ўплывае на вытворчасць будынкаў, калі яно нізкае, найміце больш працоўных ці павялічыце гэты паказчык. Ага. Ну, дрэвы ёсць. Зараз паказвае 73 дрэваў, хаця паказвала адразу 90 з нечым. Хрен з ім, добра. Давайте будзем нешта, ну, тыпу, окей. Наняць трэба ці што? Злучыце дарогамі. Ну, лесарубку злучыў. Лесапільня зараз дабудуецца, ён таксама будзе лічыцца злучаны, напэўна. О! Добра. Так, значит, інтэрфейс зверху паказвае колькасць бяздомных і тых, хто не можа працаваць. Ага. Гультаёў, карацей. Абібокаў. Я зразумеў, такіх мы не любім. Каб ператварыць бяздомных паслядоўнікаў у працоўных, забяспечце іх жытлом. Ага, добра. Так, што вось гэта рука? Я думаў, што гэта нешта з хатай звязана, ну, з дарогамі, а гэта не з дарогамі. Это проста паказвае, што гэта... Так, што, нам трэба пабудаваць... Ага, добра. Для бяздомных. Ну, давайте пабудуем што-небудзь. А хто будзе разбіраць вось гэта, мне вось цікава? Тыпу, я не бачу, каб гэта нехта разбіраў, то бок гэта нейкі... Проста нехта разбірае.
Гэта не ўплывае, спадзяюся, на пабудову. То бок, калі я зараз выберу. Ну, давайте ось пабудуем тут хату. А що там за попередження було? Я пропустив. Я з бляск вітаю. А колькі у мяне гэтых самых бездомных? А, 6. А колькі іх тут можа жыць? О, Вітус, патэта, здароў. Ды гэта сімулятар будавання паселішча. Так. Але паселішча, ну, як бы не проста паселішча, а паселішча ктулхістаў. Паслядоўнікаў Ктулху. Вось ён там жыве. Ктулха. Мы, тыпу, наблізіліся, і нам, як я разумею, трэба дасягнуць нейкага, напэўна, узроўню, там, не ведаю, гэтай самай веры, і тады нас, магчыма, прымуць у лона сваё, вось гэта туды, у дзірку мы ўсе скінемся. Магчыма, я не ведаю, што будзе. Так, хату, дык і што, а і колькі ў іх? Одна хата на одного жабрака. Добра, одна хата на одного жабрака, чамусьці там я бачу двух жабракоў. Вось, бачыце, находзіць там. А, вось, это нам сюды. А, вось, это нам сюды трэба. Яны яшчэ імёны будуць, іх яшчэ спецыялізацыі ёсць. Ёкарны бабай. Так, што яны могуць працаваць у любой вытворчасці. Яе чальцы не атрымліваюць досвед, але ў іх ёсць бонус 15% дарвення. А што гэта... яны ў любым могуць працаваць, окей. Ну, ідзіце на лесарубку. Один? Изекиль Шунет? Это что? Что за... Это что, еврейское поселение некое? Ктулха евреи? Последовники. А кольки их тут так? Один. Мужик. Хотя их там ходит нечто целая банда. Так что, мне еще треба побудовать? У меня дошки есть. Над моей головой бачно. Так, дошки у меня есть. Ці не дошки, это просто материалы. Не, все правильно, это огульное. Огульное? Ой, бля. Бачите, за моей головой кольки там этих самых ресурсов. Мне уже кепско заробилось. Ой, бля. 2, 4, 6. 6, 2, 4, 6, 36, 39 ресурсов. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, что там? Витус, ты ж межземье выдаліў з компа? Выдаліў. Все, я выдаліў яго, чаго ж не. Мы ў яго пагулялі. Ну, все правильно, что ты меня блытаешь, я ж завис. Мы у яго погуляли, потом проголосовали, все, из-за яго никто не проголосовал, и оно вылетело. Я его выдалил? Не, конечно, можете его просунуть и проголосовать, я его поставлю снова, ничего страшного. Это як бы по жаданнях. Але правилы есть правилы. Что там, привітання, что у вас тут? Это у нас будование поселища, я снова показываю вам усім, глядите, какая дирка есть. Это не оттулина, это дирка. Дирка Ктулху. Вось ён там, пэўна, жыве сядзіць, я не ведаю. І нам нешта трэба зарабіць, каб ён у нас увераваў, то бок мы ў яго. Так, месца, дзе... Карцей, нам, пэўна, трэба правесці нейкі рытуал, тыпу паказаць, наколькі мы ў яго верым, і ён нас тады зжарэ. Імаверна. Ці нам трэба будзе туды заляцець у гэную дзірку, ці нешта яшчэ. Полуфабрыкаты ёсць. О, а матэрыялы для выкліка жахаў. Мы некие жаки будем выкликать. Добрая дирка, туалет не потребно будет будовать. И я так лечу. Цудоўная дирка. Это скольки можно яе туды это самое и не отпомповывать. Ассенизатор никаких выкликать можно не выкликать. Класс! И никаких вам этих самых.
Вельмі доўга не будзе патрэбна. Вельмі. Хаця, ведаеце, яны зараз тут як разрастуцца, як разасруцца, і гэта дзірка можа вельмі хутка запоўніцца. Арыганна, вітаю. Добра, давайте. Значыць, мне трэба набудаваць хацін. Правильно? Па-першае, хай ідуць разбіраюць, хто яны, невядома. То бок у нас одна хаціна, але нехта міфічным вобразам разбірае гэты самы. Нам трэба пабудаваць жыллёвы комплекс. Будзе называцца Маяк Мінска. Як вам назва? Нідзе такога ніхто не выкарыстоўвае, а мы, значыць, прыдумалі. Значыць, мы будзем зараз будаваць хаты для галыцьбы. Колькі ім каштуе хата? 2 дошкі каштуе хата. Гэта несур'ёзна, я вам скажу. Ну, гэты... А, ён паехаў... Не паехаў. Я думаю, он поехал за метнусом, за дошками. Ну, як бы, пакуль... Ну, тут 39 ресурсов, ребята. 39 ресурсов. Это страшно. И танки, и муры, и лукаров. Нагадываю, не лукаров, а цибульников. Так, я думаю, что нам тут нема будзе з кім воевать. О. Сгенерован. О, имены можно писать. Погнали, ребята, давайте. Чатик, залетаем. Вот гэта развратная жанчына будзе арыганнай. Даруйте. Все. Значит, а тут у нас дядька жыве. Хто у нас там першы быў? Фей будзе. Фей будзе працаваць на тых самых. Будзе дровы рубіць. Секчы. Все. Так, тут арыганна жыве. Тут. Змітрок вітаю. О, бля, нешта набудаваў. Так, працоўная сила. Каб, значит, прызначыць супрацоўніка, выберыце іконку. Так, у карыстальным інтэрфейсе, што там, хто што дадаў? Даць у спіс. Была, мне здалося толькі... А, вось ёсць. Я думаю, анімацыі нема. Зараз дадам. Беспрацоўнага паслядоўніка. Кожнага працоўніка можна назначыць толькі на одно працоўнае месца. Ну, гэта я зразумеў. Вытворчыя пабудовы ствараюць прадметы з асяроддзя ці ператвараюць адзін матэрыял у іншы. Так, вытворчасць паказвае хуткасць вырабу матэрыялу, каб production time. Каб даведацца, што ўплывае на час вытворчасці, пазнаёмцеся з раздзелам фактар карыстальніцкага інтэрфейсу. Я зразумеў. Я вас зразумеў. Все, отключаемся. Так, што там? Акакій пачаў дадаць у гульню. Акая, што ты нарабіў? Дадаць гульню ў спіс. Ага. Я зараз тебе вярну твою 1000. Пачакай. Ты не тое зрабіў. Так, гляджу. О, Фей, я уже гляджу, ты хутенько упісаўся у варушняк. На свай... Ідзі лес сячы, сеў тут. Да, я сам зараз, я знайшоў дзе. Дадаць гульню ў спіс. Не, дадаць гульню ў спіс Акакі. Дарэчы, звярніце увагу, каштуе 1К рудзінак. Я вырашыў, што я і так шмат з вас уже павыцягваў, ужо можна зменшыць. Так, значыцца, а дзе гэта? Зараз спрабуй знайдзі яшчэ. Узнагароды. Так, Фея, значыцца, адпраўляем, галоўны па камунікацыях будзе. Вось, будзеш размаўляць з гэтым, з Ктулхычам, калі ён з'явіцца. Хаця мы цябе першым скінем у дзірку. Так, значыць так, паглядзець запыты, зараз Акакію амдам яго 1000. А то чалавек збіраў, а тут узяў і это самае, дадаць гульню Акакію. Акакій. Все, амдаў. Павінна было вярнуцца, Акакі, калі ласка, это самае, прасігналізуй, калі чуеш, калі тут ці вярнуліся балы. Значит, дадаем Outer Walls.
А вы думали, что мы гулять будем? Не будем мы гулять. Мы будем зараз это самое, баллы додавать, туда-сюда гонять. Чекайте. О! Додал. Все, вертаемся. Так, цяпер, калі, значит, у нас забяспечанае жытло, ваши вучні готовыя, значит, працаваць вярху. Ну я разобраўся уже без ваших подказок, як працаваць. У мяне багаты жыццёвы досвед. Так, что у нас? Новая сям'я. Жанчына. Кто у нас там з жанчын ёсць? Кот Сін будзе. Она уже была ў чатику, адзначалася. Кажуць, хочаш поселиться тут, такая, отзначайся у чатику. Кот Сін. Все. Давайте куда-нибудь, кого-нибудь отправим працаваць. Значит, на лесапільню пойдзе працаваць Арыгана, пакуль. Мы потым знайдзем табе больш цікавае месца. Так. Что тут? Это вера. Вера змяншаецца, люди. Разбярыце руіны, каб трэба не забываць разбіраць. Что там Арыгана не зразумела? Все нормально. У нас тут это самое. Кожному это самое по хате. Так, значит, вытворчасць дошак ідзе з трудом, разбярыце руіны. Ці можна выправіць туды яшчэ каго-небудзь працаваць. А чаму яно доўга не працуе? А чаму не працуе? Павінна ж, ці можа не хапае людзей. Вось Арыгана будзе разам з Кот Сін дошкі рабіць. Як я придумал, классно. Не працуе. Працуе. Дык а чаму нічого не працуе, не зразумеў. Ну, гэты, значит, фей сячэ. Ну, чым праблема? Хоць кампанія добрая. Пачакай, я потым вас перавяду куды-небудзь у іншае месца. Пакуль толькі лесапільня. Больш у нас тых самых няма. Я не зразумеў, дык а шо, чаму гэтыя працуюць, а гэта ты не хочаш працаваць? Значит так, кто у нас там далей? Это, здаецца, мужчына. Давайте далей будем разбирать. Калі я каго тут не вызначу пол у чаце, вы як бы не крыўдуеце. Это у нас будзе язг-бляск. Можна яго зараз разам з феем на... Значит, рубку леса. Во. Язг-бляск, значит, с феем. Давай. Хай усе працуюць. У нас у вёсцы усе працуюць. Такога не будзе, каб нехта не працаваў. Працаваць не хочется. Як у жыцці. Слухай, сапраўды, нешта вы нейкія гульта. Знайшоў каго паставіць это самае на дошки, да? Две гультаіны. Так, значит, есть справа, якая патрабуе вашага разгляду. Прымусьце усім трэба паказаць магутнасць нашага бога. Прымусьце іх упудзіцца і адчуць захапленне жыццём. Ну давай. А што гэта, як гэта рабіць? Ну-ка. Глядите, это что такое? У мяне матэрыял. У вас ведаеце, чаму вы не працуеце, тому што у вас матэрыялаў няма. Мы будзем пра БГТ-3 трындзець замест працы. Зараз вам будзе. Зараз я вам покажу. Все, я зразумеў. Вы не працуеце, таму што у вас этих самых бярвенняў няма. No material. Так, даследуйте, значит, руины каля таемнага адтуліны. Яна называется таемная адтуліна. А далее давайте признаемся, гэта на адтуліну не падобна. Гэта дзірка. Вы нават сказаў бы дзіра. Дзірышча.
і дазвольце і вырашыце праблему тых, хто верыць. Ну-ка. Верхняя панель, значит, крыстальнага інтэрфейсу показывае бягучы фанатызм. Можна павялічыць і паменшыць яго, выконваючы дзеянні і прымаючы рашэнні, адзначаныя масачкай. Наведзіце курсор на параметр, каб убачыць яго эфекты. О, зараз будуць ахвяры. Удобна. Мікітрон, вітаю, зноў гэтыя базы, колькі можна? Гэта, вось гэта, вось усё вы вінаватыя. Я гэту гульню не выбіраў. Я за яе не галасаваў. Не, я як бы стратэгіі всякія будаўніцкія люблю, таму мне як бы не моцна, але яшчэ разумею, што у нас тут шмат чого. Толькі будуем. Можете вон, напрыклад, прагаласаваць, я дадаў Little Nightmare 2. Напрыклад, як варыянт пагуляць. Вось вам будзе небудаванне. Так, тут добраахвотнік. Грант Дюрка. Это так. Так, давайте, старажытныя. Жадаючы падзякаваць старажытнаму за дазвол прыбыць на яго землі, вашыя людзі рыхтуюць рытуальныя слупы для спалення. Да кожнага слупа прывязваюць дзвюх злоўленых жывёл, якія значит, змагаюцца з вяроўкамі, і аднаго палоннага захопленага у, значит, доўгай вандроўцы. Пакрыты глыбокімі сінякамі, юнак крычыць, значит, нема крычыць і вар'яцкі, значит, круціць вачыма. Вас запрашаюць кінуць паходню, тым самым распачаўшы святкаванне. А што гэта за мы можам, напрыклад, спаліць, тым самым падкінем фанатызму, да, плюс 10, ці адвязаць, паменшыць фанатызм, але ў нас з'явіцца адзін бамжара. Давайте, я думаю, што мы, конечно же, сюды прыйшлі, што правільна глядзець, як гараць людзі. Таму палім. Калі ахвяра, значит, спускае апошні ўздых, узбуджаныя культысты дасягаюць апагея, раптоўна штосьці змяняецца. Людзі пачынаюць крычаць і галасіць. Вам, значит, з'яўляецца прадбачанне, якое яны самі бачаць. Магутныя тэнтаклі Бога выпаўзаюць з бездны, значит, арашаючы зямлю кроплямі крыві. На месцы крывавых плямаў з'яўляюцца груды матэрыялаў, відзенне знікае, а ўслед за ім і ваша свядомасць. Вояк. Значит, вось, гэта нам бажняк наш, значит, нам аддзякаваў. Так, слупы. Вось яны, тыя самыя слупы, пра якія так шмат гавораць у твітары. Гэтую гульню рабілі цютарскія, так. Фух, жывёл, фух, палоннага, я ўжо напружуся. Дарэчы, я не здзіўлюся, калі тут можна будзе ў ахвяры, значит, здаваць сваіх уласных супрацоўнікаў. Я ўпэўнены, што тут гэта будзе. Таму, так што ты тут надоўга не расслабляйся. Бладзі Рудзі. Мета, вітаю. А я памятаю, як Рудзі ў зоапарк гуляў. Было такое, было. Так, значит, што у нас жах? Ну, гульня такая, слухайце. Мы ж тут все ж таки не просто вёску будуем шчаслівую з авечкамі і на зялёных і кароўкамі на зялёных лугах. Мы ўсё ж таки тут будуем вёсачку культыстаў Ктулху. Гэта, на секундачку, не так усё проста. У мяне непрыстойныя асацыяцыі пра дзюрку і тое, што там выпаўзае. Я не магу з вами не пагадзіцца, паважаная. Тая дзюрка нагадвае пра розныя страшныя рэчы. Так, да, Мета, вітаю. Давай кідаем туды чеснаку. Ты думаеш, яно будзе лепш? Можна адразу сушонага. О. А во, нейкія там міазмусы пайшлі. Ну-ка. Не дзіўна, што нейкія зялёныя аблокі вылятаюць з вялікай дзіры.
О, он задоволены, напэўна. Это нам показывает, что наше баство, напэўна, моцна задаволенае нашими ахвярамі. Ці абудзіліся ваши пачуцці, вярхоўны жрэц? Напрыканцы рытуала мы абодва паглыбіліся у, значит, у забыццё. Была такая справа. Значится, разблокировка побудов. Мистычные благоволения дозволяют вам заселять священные земли и разблокировать новые побудовы. Уводите в меню мистычных этих самых, взаимодействуючи с иконкой в меню побудов. Так, тебе треба поглядеть. Ага. Окей. Так, і ў гэтым стане Бог звярнуўся да нас. Дзякуючы гэтым вобразам і з'яўляючы нам сакральную ісціну. Цудоўна. Можна пашукаць за крамы з антыгельмінтнымі прэпаратамі. Я думаю, так там уяві сабе, якога памера таблетка павінна быць. Так, значыцца, каб разблакаваць пабудову, выберыце яго. Ага, ну давай. Так я думаю, все равно тут все заблокованные. Так, есть сховище. Треба 25. Ваши последовники, значит... О, есть прибыток веры. Ваши люди ствараюць веру, калі іх, значит, патрэбы задавальняюцца. Я зразумеў. У мяне ёсць одно. 25 на сховище. І заодно, что мы можем, значит... О, ахвярны алтар. Вот это мы поважаем. Вот такое мы любим. Давайте. Дайте нам алтарь. Так, что у нас там по жыхарах? Вот это весь час. Я хочу поглядеть гульню, нема магчымасці. Что ты будешь робить? Ну, блин, як ёсць. Я, на жаль, не заўсёды у дзень атрымліваецца. Я ж разумею, што мы ўсе людзі тут дарослыя, у кожнага ёсць свой самы час і гэта самае. І заняткі. Так, 2. Нам трэба яшчэ 2 чэбзікаў. 2 хаткі. Так, ну, тут і будзем будаваць, правильно? Ну, каб усе. Жадаю, каб усе, так скажу. Зараз алтар як пабудуем, і адразу жыццё пойдзе нам на у плюс выключна. And in that state, our God spoke to us through images and visions revealing the sacred truth. Vision of a perfect temple. Карцей, ён нешта там нейкую фігню базарить. Вот, некие. Так, что? Дайте загад, и мы збудуем. Ён хоче монумент там некий збудовать. Збудовать будуем. Некий проблем. Ритуальный алтарь. Ну. Так что? Выбрать треба ось тут такая. Ну-ка. Во! Это я называю алтарь. Серьезно. Это мы поважаем такие побудовы. Так, значит, кто у нас там есть? Блин, нас так хутка... Ну, жанчын у нас не так шмат. Так что давайте мы больше не будем прытрымлівацца гэтай половой этой дискриминации, правильно? Все будут усімі. Давайте поглядим, кого там, кто там наступный у нас был. Потейтов это будет. Давайте. А то придумали мужики, там жанчыны. Ничего не ведаю. Ау. Потато. Во. Пригоже. И тут некая бабка будет. Ну, это будет Византик. О. Як кажуть, у нас ніхто, конечно, вас не спытал. Я думаю, что вы на меня крыўду трымаць не будете. Так, что? У нас, значит, беспрацоўных больше няма. Так что, пакуль так.
О, не о, гэта яшчэ не працуюць. Такія гультаіны маглі б ужо дзе бярвенні знайсці. Так, гэта значыцца знайсці, буду знайсці каманд. Гэта ў сэнсе, дзе яны знаходзяцца зараз фізічна. Так, давайте, збірай. Это тое, што трэба для росту. Ну, гэта такія, тыпу, ано... Это, тыпу, вось гэтых самых гульняў. Падобныя там рэчы. Вось калі мы задаволім іх вось гэтымі рэсурсамі, тады яны будуць расці, будуць пабудовы расці, пэўна. Это ж мы алтар пабудавалі. Ёкарны бабай, трэба каго-небудзь спаліць, я лічу. Нейкі птушк ляціць. Ну-ка, ну-ка. Бля, здаров. Я цалкам з вами згодны, таварыш. Пиво само себе не выпье. Ой, разумею. Смяротное, выбранное старожитным. Здзейсніце свое прызначэнне. Слухайте мае загады, а ўрашаючы момант абудзіце вялікага старажытня. Давайте будем называть его старажытень. Кажется, новый ритуал. Гэты рытуал дазваляе атрымаць благаваленне. Я не ведаю, такое ёсць у беларускага слова. Хай будзе благаваленне, выразаўшы вобраз і здзейсніўшы ахвярапрынашэнне. Ну дык за гэтым мы сюды і прыйшлі. Здзяйсняць ахвяры. Так, з'яўляючыся веруючым, вы можете прасіць аблагаславенне у свайго бога. Сярод іх містычная гэта самая штука, неабходная для будаўніцтва і разблокавання пабудоў. Для гэтага нам трэба будзе чалавека выразаць. Не ўспрымайце свой стан як нязменны. Дакажыце сваю вартасць шляхам ахвярных паднашэнняў. Тыпу, гэта мне паказвае, што так проста нам тут жыць не дадуць. Што хочаш жыць, умей, значыцца, і ахвяры прыносіць. Як бы ўсё зразумела. Так гэта сховішча, гэта ў нас галоўнае па сховішчах. Адразу бачна, што кладаўшчыцы працавала. Так, гэта нейкія статыстыкі. Страшна. Што там, чатик? У кульце не да дэмакратыі. Вось, правільна, у нас тут увогуле не да законаў. Можна я буду вынаходніцтвам займацца, а не працай? Слухай, задача. Пакуль што тут усе будуць працаваць. Так што, калі што... там трэба хто працаваў, не? Пачаць рытуал. Я боюся, каб мне зараз не трэба было каго-небудзь спаліць. Глаўжрэц сказаў жанчына, значыць жанчына. Так, да. Жанчыны, я не жанчына, я мужчына. Ну, калі ласка. Стары анекдот. Так, пярэчыш кіраўніку. Кожнаму, хто пярэчыць кіраўніку, адзін палёт у дзірку. Будзе так з усімі. Так, дзе наш перакладач? Старажыцень не разлуецца, калі яго абудзяць? Не, ну, бачым, нават гэта свайго амбасадара нейкага даслаў. Давайте рытуал зробім. Так, значыцца, выразаць вобраз. Дадайце матэрыялы для стварэння ахвярнага вобразу. Нешта барбоча. Добрага стрыму, пайду працаваць. Добра і табе папрацаваць. Ты ж піва піць сабраў. З піва сама сябе не вып'еш. Што ж за праца такая з півам піць? Во. Нешта намалявалі. Забіць паслядоўнікаў нам трэба будзе. Час 60 секунд. Выразаць. Ага. Мы марнуем, значыцца, будем траціць веру. Матэрыялы для паляпшэння. Для чаго? Гэта можна палепшыць, так? Тыпу яшчэ 6 можна. Не, ну давайте пакінем. Мне там засталося 8 дошак усяго. Ну. Выразанне ў працэсе. Мне не трэба будзе, значыць, сваіх рэзаць. Глядзіце, вось яны тусуюцца, тут такая. Значыць, тут халеры яны тут зладзілі, гэты самы мангал.
Купальня тут, конечно, у іх знатная. На вогнішча пакінь, раптам паліць каго трэба будзе. Ну, слухай, так, сапраўды. Так, агонь разгарэўся, трэба тэрмінова звярнуцца да вашых... Так, што? А, гэта да іх трэба звярнуцца. Ну-ка. Это я вон на камені стаю і скрычу, не? Сустрэча з прадвеснікам нашага бога і жыццёвыя умовы скажаюць свядомасць вашай паствы. Жалюгі вартыя жалю. Аднак трэба задаволіць іх першабытныя патрэбы, каб яны на іх не зажалі. Я склаў спіс усіх патрабаванняў веруючых, каб іх карацей задаволіць. Так, уводите ў дом, каб даведацца... А, ну то, што я казаў, што вось гэта, тыпу, што каму трэба. Но, чым больш патрабаванняў вы задавальняеце, тым больш веры генеруюць вашыя людзі, і тым лепш яны працуюць. У карце можна паглядзець, я зразумеў. Ну, як бы... О, то бок, гэта ўсё ж таки ўплывае не на паляпшэнне будынкаў, магчыма, а ўсё ж таки проста на веру, каб паляпшалася. Пачніце задаволіць базовую... Ага, базовую... Добро. Вароная кукуруза, моллюски. Моллюски это значит базовые. Это самое харчовый кошек. Не, продуктовый кошек. Значит, тут у продуктовом кошику моллюски, вареная кукуруза, пахлава, холодное пиво, так, мантии. Храм ім трэба. І яшчэ першы... Хто? Первыхаватель. Во! Да, первыхаватель. Хрена себе, гэта хто такі? Першабытныя патрэбы. Бібліятэка і вінарня. Ну, бібліятэка не ведаю навошта. А вось ад вінарні, як кажуць, нас бы не... Это самое, не одной. Столько древа попалили, сгодные. Видите, ты ж целыми, просто целое обервение, просто целыми древами клали. Так, усялякие слимаки и устрицы спочатку были ежей голызьбы. Ну, памятаете вот это? Типу, королева, у их няма, у людей... Чему люди бунтуют? У них нема хлеба. Ну так хай едут пирожные. Вот из этой же логики. Так. И что, иди мне эту вашу вареная кукуруза. А где вареная кукуруза продается? Не, это не то. Все, я зразумеў. Мы, значит, выканаем задание вось гэта и скончыцца. А что яна? Так все, его можно зрабіць? О, благословение атрымаў. И теперь за благословение мне трэба... О, знову это самое у яго там незварэнне адбываецца. О, бля, гельмінты полезли. Ты шо нарабіў? А можно было крыху неяк з павагай больш? О, боже, мы, карацей, благословлены тентаклями. Гэта што, хентайнікі, але прыйдзецца паціснуць страх у сэрцах нашых адэптаў. О, божечки. Embrace your destiny. Што бы гэта не значыла. Так, значыцца, нам трэба пабудаваць храм, старыш. Задаволіць патрэбу храма, старыш. Божечки. Усім усё трэба задаволіць. Я не... Давайте, калі вы будете незадаволены, я просто вас прынясу ў ахвяру, і ўсё. І мы не будзем займацца гэтай фігнёй, ўсё. Значит, разблакаваць і пабудаваць зборшчык малюскаў. Ага. Ну, давайте пачнем з малюскаў. Як бы вера верай, але ж верыць на галодны страўнік такая сабе справа. Значит, ритуал мы пакуль ніякі ладзіць не будем. Сборщик. И что? Все? Его можем будовать теперь? Можно.
Что там? Кукуруза, якая трэба? Натырана з калхозных палёў? Ёсць маленькі нюанс. Палёў тут няма. Няма дзе тырыць. О! Ритуальное место, глядите. Алтар. Алтар маяка. Ага. Значит, можно будет скарыстаться. Так, треба не забывать уже эту фигню включать, каб яно аўтаматычна давала мне ресурсы. Ну, это некие мобильные... З мобільных, мне здаецца, гэта з нейкіх мобільных гульняў прыйшло. Вось гэта просто тырканне і чаканне, не? Таму што такія механікі я упершыню бачыў, вось, калі вось, это у нас з'явіліся першыя андроіды, вось гэтай першыя стратэгіі, сімулятары, і там вось была логіка таго, што ты просто, ну, націскаеш нешта, і оно... Ну, і марнуеш просто час, пакуль яно вось разблакуецца. І атрымліваеш за гэта ресурсы, як бы, і ўсё. Нібыта гэта адтуль прыйшло, потому что мне здаецца, таких механік у ранейшых стратэгіях я не бачыў. Тым больш у сімулятарах будавання. Трэба будаваць калхоз. Не, пачакай. Калі мы пабудуем калхоз і будзем тырыць з гэтага калхоза кукурузу, то мы, атрымліваецца, будзем тырыць сваю ўласную кукурузу. Мне не падабаецца. Я не хочу такого. Это не выглядае як нешта карыснае. Так, давайте сборшечка моллюскаў будем. Ну, вось тут такая. Такі быў плян. Я тебе зразумеў. Нет, такие пляны мне не падабаюцца. Это типа, я адчуваю, что недзе... Так. Что недзе я пролічыўся, але не разумею дзе. А, зараз мы выправім патэйту, напэўна, збіраць малюскаў. Ты мне скажы, калі вы працаваць, Арыганна, калі вы працаваць пачніце скотсін. О. Ну, напрыклад. О, павёз. Чаму у нас только один воз? Не один. Ну, вось ён павёз бервяно. Это ён вязе бервяно? О, вязе вам бервяно, каб вы працавалі. Нарэшце. Паўдні ўжо прайшло, а вы яшчэ ніводнай дошкі не зарабілі. Аргана, таким макаром вельмі хутка у дзірку, я ведаю, хто паляціць наступны. Нам гэтыя лішнія рты, якія не працуюць, не трэба. Так, давайте, хто будзе збіраць? Ва ўсім вінаваты лагісты. Пачынаецца. Гэта не давёз, гэта не дагрузіў, гэта яшчэ нешта. Значыць... О, глядите, а катсин, оказывается, у нас майстер по вырабу манты. Ой, глядите, як. Значит, у нас моллюсками зараз поедет займаться Патэйта и Византик. Удвох. Хай здобываюць, правильно? Калі што, потым прыйдзецца размяркоўваць іх па працы. Что значит стары Рымволд? Так, я что, дарма дрэвы сякую? Фей, дарэчы, ёсць пытанне. Типа, ты, дарэчы, уже не адзін. Чакай, гэта хто я забыў? Гэта у нас... А, звязк з бляскам, карацей. Вы удвох сячаце. Але нешта я не могу зразумець, чаму так доўга. Вы што, таксама это самае гультаі? Я вам дам. Так, значит, мета, что наконт этих, что значит стары Рымволд? Гэта значыць, што ён са старога галасавання перайшоў у гэта, і калі ў гэтым галасаванні ён не пераможа, ён нас заўсёды знікне. Ну, зноў-такі, зразумела, да таго моманту, калі яго не прасунуць зноў у спіс. Так, што? Ёсць. Ну, так давайте ловите. Все, у меня, значит, усе працуюць. А дзе мы будем здабываць людзей, вось мне цікава.
Тому що ми можемо... Чекайте, а що ми можемо? Ми все можемо? Ми все можемо. Давайте мы поглядим. У меня еще есть 12 вот этих ктулховских пунктов ктулху, будем называть их так. Ось, мы можем зробить храм. И я лечу, что без храма... Увогуле я не веду, что мы будем робить без храма. И, напевно, тут треба было бы... Ось гэты... А можно его перенести? Додать. О, глядите, сюда можно людей доселять, подселять. Не, я тут неправильно зробив, тут треба було б дорогу, конечно. Да и хрен з ним. Значится так. Будуем храмус. О, блядь. Храм, нібито я у нейкай алдовай стратэгіі, і гэта значыць не храм, а які-небудзь казармы па стварэнні, да? Типу у Варкрафта, нешта такое. Так, давайте вот так поставим. Типу... Вот так. Так, где мои дороги? А я вот хочу вот так зробить. Площадь у нас тут будет. А тут слуп поставим. А можешь что-нибудь... Тут же можно вот штуковину розно ставить, глядите. А? Класс. А як довернуть? Есть литера? О, класс. Мне подобается. 200 веры. Фу, я 2 таких уляпить могу. А? Як пригоже. Дякую, Айдерикс, вітаю. І дякую за голоси. Мета, так само дякую за голоси. Красиво. Прихожень страшенная. Так, значиться, побудови уплыву, такі як храм, будуть уплываць і задавальняць, значиться, патрабаванні вашай паствы. Каб да... А, у іх ёсць радыус. Каб даведацца, ці знаходзяцца вашыя дамы вашых паслядоўнікаў у радыусе, значыцца, выберце яго, ці знайдзіце ў карыстальніцкім... А можна было адразу мне сказаць, каб я, ну, неяк паставіў бы куды трэба. Ну, пакуль немагчыма сказаць, ці ўплывае на ці не. Чого вони кричаць? Психічныя гэтыя. О. І ты, вы працаваць будзеце ці не? Дык вы хутка дрэвы скончыцца, і што мы будзем рабіць? О, глядзіце. А, ну адсюль дакладна можна аднаго чалавека будзе перасунуць, таму што вельмі хутка яны прастойваюць. О. А, можна накіраваць сюды, значыць, каго культыстаў, каб, значыць, на малебен. Так? Ну, напрыклад, давайте возьмем гэту. Звольнім Котсін. У Едара якраз зменшылася рывенне. Мы... І што, і як? А як накіраваць, я не зразумеў. Так, храм ёсць, а вось малюскаў няма. Хренова ловіць. Ну, можа быць, яшчэ парочку трэба пабудаваць. І тут Котсін беспрацоўная. Ну, я думаю, у храм яе, але вось тут нельга, таму я зараз яе не верну. Видите, што я яе, во, хай ідзе малюскаў ловіць. Ты, Арыгана, там, я думаю, і одна, та самая, справіся з дошкамі. Правильно? Правильно. Хутчэй лавіцца будуць.
А дзе паглядзець, як назапашваюцца малюскі, не назапашваюцца? High priest, behold how your faith income swells. Паглядзіце, як расце прыбытак веры. Не расце ён ніяк. У нас адны толькі ты самыя страты. Не, нешта будзе кінуўніка. Так, першабытнае жаданне і патрэбы вашай паствы былі задаволены, мой вярхоўны... Мы задаволілі, ўсё зрабілі. Цяпер людзі задаволены, галоўнае, больш адданыя вам. Глядзіце, ваша верная каліты гатовая, іх ірвення, значит, з'явілася там вера непахісная, яны прагнуць унесці свой уклад у гэтую шляхетную справу. І што бы гэта значыла? Вось яны разбегліся. Ваши людзі заўважылі самотную лодку ў самага берага. Яна ў ужасным, жудасным стане. Калі на борце ёсць душы, трэба іх захапіць, каб выкарыстаць іх эсэнцыю для паглыблення вашай веры. Хрена сабе, эсэнцыі нейкія. О, глядзіце. Давайте глядзець, што з гэтага будзе ўсяго. Значыцца, да берага прыбіла значит, некая патропаная по хистаную лодку, якая, значит, цудом уцалела. Яе кіраўнікі, яе ўладары выбраліся на бераг, падаючы на калені і цалуючы зямлю. Яны расказваюць пра сны, якія іх сюды заклікалі. Адзін з жрацоў прапановвае прынесці ахвяру валадару некалькі прыбыўшых у ўдзячнасць за гэты падарунак. Значит, выберите самых слабых і загадайце выкарыстаць іх кроў для рытуала. Астатніх прыміце ў паству, бо іх служэнне толькі пачынаецца. Не трэба нікога прыносіць у ахвяр. Гэта другі варыянт. У ахвяру прыміце іх у паству, бо гэта боскае знаменне, і ўсе яны прынясуць карысць. Не, ну мы, конечно же, одного принесем у ахвяру, каб ведали, куда яны приехали. Правильно? Там мы атрымаем на одного менш паслядоўніка, затое плюс 10 да вот этой самой філфіловіны. Ну, да вераванні. Не веры, гэта фанатызм. Так, значит, у акне вытворчасці адбіваецца, показывается стан кожнага будынка. Вы можете без праблем знайсці, назіраць за вытворчасцю асобных працоўных мест, вылучаючы дадатковых працоўных ці хутка... Ага, окей. Ну-ка, проверим. Давайте поглядим. У тебя смешная гульня, я вам скажу. Я такие люблю. Так, працоўнае месца. Дядя, а можно тебе неяк адсюль попросить здрыснуть, калі ласка, не? Вы не бачите, он за моей головой. Ха-ха-ха! Это я типу себе попросил умовно. Так. Вуаль сноу. Мы, напэўна, будем яшчэ на розных астравах. У нас будуць розныя вёскі. Ну, дакладна нейкае анно. Ой, дядя. Як бы тебе попросить отсюль? Он там за мной сховался. Значит, лесопильня 1-2. Працоўныя. Слухайте, мне гэта зручна. Гэта показывае типу, як хто працуе. Окей. Як мне тебе... Иди отсюль. Так, атрымайце не менш за 350 веры прыбытку. Прадстаўляючы жытло і задавальняючы, значит, патрэбы. Увайдзіце ў галоўнае сховішча, каб пагаварыць з культыстам. З якім культыстам вы хочаце пагаварыць? Пачакайце. Так мы сапраўды будзем дрэвы, это самае. Я што падумаў, нам, магчыма, трэба яшчэ одну эту самую лесарубку ладзіць. Правильно? Так, культ расце і яго адгалінаванне выходзіць з-пад кантролю. У сэнсе. Я зараз вам дам.
Зайдите ў галоўнае сховішча, написано, так? Галоўнае сховішча, каб пагаварыць з культыстам. Якім культыстам? Это ж просто склад. Ладно, будем разбираться. Усіх у турму. О. Не ў турму, а ў дзірку. Так, что мы хотим? У нас, значит, 11 бомжуров есть яшчэ. Подселить. О, мы зараз будем займацца зводничеством. Да мужиков будем подселять жанчын, да жанчын будем подселять мужиков. Значит, да фея. Вунь жанчына. Эулалия Халси. Ці это нешта не тое зрабіў, пачакай. А чё гэта, не падсялілася? Ну, ён знік. А, так гэта не падсяліць, гэта замяніць. Так непрыкольна. Я думаў, яны зараз будуць жыць разам і будуць ствараць новых культыстаў. Вось, рабіце новых культыстаў. Вось. А яно не так працуе. Добра. Угу. Не хочаце, ну, значыць. А калі кагосьці не хопіць? У сэнсе кагосьці не хопіць. А, што тады? У сэнсе, мужчын, жанчын? Я адразу сказаў. Усе будуць каго, кім атрымаецца. Так, дорогу буду. Так. У нас павінны быць усё. І завулкі, і прашпекты, і ўсё вось гэта. Значыць, трэба жытлакомплекс будаваць. Дзе мои дорогі? Так, это трэба неяк. Не-не-не-не-не. Тут трэба так. Каб усе дарогі павінны весці ў храм. Правильно? Правильно. Дошки скончваюцца. Аргана, што па дошках? Глядзі, ты робіць нешта. Але мала. Трэба не забываць вось гэта націскаць. А, во, яшчэ будуць руіны. А, слупы. Во-во-во, тут мы будзем, значыць, людзей паліць. Это мне падабаецца. А што па бярвеннях? Так, не ведаю нічога. Ты за што адказваеш? За бярвенні ці за дошкі? За дошкі. Вось, калі ласка, вынь да пакладзі. Каб былі. Ты хітранькія ўсе. Я думаю, што нам трэба тады тэрмінова другую лесапільню зараз ладзіць. Правильно? Its tendrils stretching beyond control. Ваши паслядоўнікі чакаюць рашэння. Да пра што вы гаворыце? Якія рашэнні? А, это вось гэта? У сэнсе скончваецца запас каго? Малюскаў? Якім чынам? Так, можна рытуал адзін зарабіць. А што там трэба? Зноў дошкі трэба, дачапіце з самі дошкамі ад мяне. Так, ваши паслядоўнікі чакаюць рашэння. Дык а якое рашэнне? А, во. Парадак унутры культа. Ну-ка, зараз... Я зараз прыйду, парадак навяду. О, вярхоўны жрэц. Калі вы ўпершыню паказалі нам шлях, наша паства была невялікай і, значыць, жыла на вядомых берагах. Зараз у гэты свяшчэнны лёсавызначальнае месца, ідучы поклічу сноў, прыбываюць усё больш новых паслядоўнікаў. Трэба забяспечыць парадак і благаговення з дапамогай цырымоній. Прашу вас, возьмите гэты клинок, знайдзіце той, што я знайшоў на краі бездны, выкарыстайце яго для умацавання сваёй улады. О, гэта мы любім. Давай. А, гэта просто далі?
Вярхоўны жрец зжор усіх малюскаў. Няпраўда. Я думаю, што частка малюскаў недзе не даязджала да склада. Недзе вось яна знікала. Вось недзе тутака. Так, гэта, значыцца, робіцца. Ага. Давайте... High priest, let us convene in the Да main пачакайце, store. столькі ўсякіх штуковін нам даюць. Дайце разабрацца з дрэвам. О, Ruin Raider. Коллект 10 руінаў. Да лёгка. Это мне далі дасягнення. Значыцца, нам трэба ламберы. Правильно? Выразаць. Потому что вось тут хутка скончыцца. А, мы пабудуем... А дзе мои ламберы? Во, вось так нешта трэба, правильно? Ну каб ужо калей дык ужо цалкам. Так, дрэва толькі трэба. Ой, не дрэва, дарогі. Слухайте, кожнае дрэва шкада. Я спадзяюся, оно так лічыцца. Do not hesitate. Пабудуйце цырыманіальную залю, да пачакайце са сваімі залямі, ёкарны бабай, псіхічны, дай мне эканоміку наладзіць. Ён усё са сваімі гэтымі ахвярамі. Так, давайте імёны наступным даваць, правильно? Жыхары. Кларыса. Это даруйце. Дайце глядзім па спісе, хто ў нас там з'яўляўся, каго мы яшчэ не дадавалі. Значит, наступным Мікітрон. Значит, Мікітрон 3 шасцёрачкі будзе жанчынай. Без крыўды. Да ёкарны бабай. У нас тут поўныя гэты самыя. Палавы аншлюз. Мікітрон, ось. Якраз 3 шасцёркі вельмі падыходзіць. Вельмі падыходзіць нам, правильно? І Мікітрон отправляется праца... Дык а як же, что с моллюсками? Я не зразумеў. Дык а як зразумець, что іх няма, ці што я... Ну вось яны робяцца і робяцца. А, дык гэта можа маецца на увазе, што яны скончыліся на складзе. Ну так у мяне тут усе матэрыялы скончуюцца на складзе ўвесь час. Калі вы мне будете про кожны матэрыял гаварыць, я тут, ну, это будзе такое сабе. Так, далей. Значит, це... Яны ушлі. Хто? Хто куды пайшоў? Я вам усім зараз пайду. Так, Мікітрон. Акакій. Я... На ўсіх хопіць, я лічу. Вы не хвалюйце. Акакій. І мне, дарэчы, здаецца, што я неправильно читаю чалавека ніка, але ён у мяне не выпраўляе. О. Так, а гэта у нас будзе мета. Вось і дачакаў. Якраз о, калі ласка, мужчына. Его. О. Во, цудоўна. Так. Што у нас па жыхарах? У нас, значыцца, 8 бомжоў яшчэ ёсць. А што з імі рабіць? Не абавязкова вось трэба хаты для іх ладзіць, ці не? Вось гэта пытанне, як бы. Ну, тыпу, яны не змогуць працаваць без хат, просто, як я разумею. А сюды, як вось на пакланенне нешта адправіць. У нас доход веры 42 у хвіліну. А трэба дасягнуць 350, так? Ці што? Ці это мне агулам трэба трымаць 350 за нейкі час? Незразумела. Так. Так, Рыган, а что ты... Я нечто пропустил. Так, что... О. Давайте усіх сюда отправим. Значит, о, калі ласка, мета
Иди, это самое, сячи дрыва мне. Разом можешь за какием. А, почекайте, яны ж тут, вы бачите, спецыялізацыі пайшлі. Ёкарны бабай. Так это ж трэба дошки. Мне мало дошек, мне ж трэба дошки. Трэба ж рытуал ладзіць. Трэба ж ўсё трэба. Потому што у мяне 0 гэтай хреновіны, а мне ж трэба во і кукурузу, плита кукуруза, что за кукурузная плита? Это что такое? Смешные это самые смайлики. Так, добро. Давайте запустим психичную организацию. А, там можно автоматично ритуалы ляпить. Так, можем додать 5 и 6. 6 и 5. 6 давай додадим. Выразать. Хай режуть. Хвилину резать будуть. Тому що треба кукурудзу. Бо без кукурудзи я відчуваю, що справа не пойде. Чекайте, а мне там на картинке, коли показывали навучання, яны дорогу проклали до этого самого, до алтара. Я думаю, что у гэтым есть некая логика. Ну как, ну там пригоже было. Площу можно зробить перед алтаром, правильно? Площу пригожую. И поставить что-нибудь. Наприклад, ось. Класс. Такой мне подобається. Все. Так, давайте это приховаем. Что там с моллюсками? Остается все нормально. Во, по 2 моллюски вязи. А у всех хапая. Моллюски 100, 100, 100. Ну, типу усього хапає усім. Так, а тут поспеваете, не поспевая. Поглядеть, обервение у меня есть. Не, поспевая орегано резать, потому что обервения у нас в складе нема. А, усяго показывает 3 вазочки есть. Все, я зрозумел. Я думаю, кольки что, як яно возить. Будуть вам і моллюски, і кукурудза. Все вам буде. Зараз буде, да, треба тільки... А, все, скончить ритуал. О, бля. Виповз. Психічний. Будуть вам усё. Так, теперь тады вывучаем, значит, что кукурудза и кукурузная плита. Что бы гэта не значило. Добра. До речі, треба було, напевно, з тим ритуалом криху більше дошок підкласти, і ми б ще і церемональну залю, щоб могли побудувати. Ну, добре, не побудували, і да і хрен з їю. Значить, зараз будемо полі кукурузи в это самое вибудовувати. Не дай бог, это буде не пригожие полі. Так, моллюски. Плантація. Ага, ясно. Так, плантейшн. Ну, недзе тут такая близко каля храма зробім. Ой, сховішча. Так, где мои дороги? Оп. Зараз мы кого-нибудь туди виправимо працаваць. А, це ж треба, напевно, яшчэ жыхароў. Що это я туплю? Ну, наш дошки ж треба. Мало дошек. О, аж 5 этих самых бервень у вязи.
І куди завезли гэтых 5 бярвенняў, калі не паказвае тут у спісе? Let us gather. Я не зразумеў. О, 5, вязе 5. Зараз пагляджу. We obey. Ну, яны, в прынцыпе, хутка рэжуцца, таму, напэўна, яны на складзе і не назапашваюцца. Ну так, яно вельмі хутка. Галоўная таямніца культа, што такое кукурузная пліта? Ха-ха! Згодны, вельмі цікавае пытанне. О, бля. Плантацыя, значыць, робіць тавары з палёў. Вот гэта мы паважаем. Каб пабудаваць поле, выкарыстаецца. Адзінае, блядь, даруйце мне за мацюкі. Трэба загадзя, раней трэба пра гэта неяк паведамляць, каб мы будавалі неяк нармальна. Добра, давайте дарогу. We require Так, workers, значит, so разместить. А я могу вот так? We require workers. Ага, бачите, обов'язково повинно. І якого паміру може бути? О, можна глядіти, яке поле можна забамбулити. Зараз по ширині його. Ну-ка. О! О! Огонь! Бля. Зараз дети кукурузи як пойдуть оттуль. І секретний рецепт попкорну. Ну, тут не до попкорну. Тут би вижить кукурудзи і плиту зараз ще побудуємо. Роздають усім на ритуал, каб ели і глядели. А, тады нормально. Тады те саме. Тады правильно. Тады треба. Ніякого хлебу. Ми люди сучасні, нам треба видовищі і попкорн. Що треба? Чоловіки треба. Треба ж сюди 2 чоловіки. Кукурудза. А, глядите. О, есть Акакі, до речі, спеціаліст по кукурузным плитам. Вот, так что можно у Акакі спитать, хто такая гэта ваша кукурузная плита и что з ёй трэба рабіць. Я думаю, что не зусім зразумела, ці нармальна будзе працаваць на кукурузе, напрыклад, чалавек з спецыялізацыяй не з агульнай, а з нейкай канкрэтнай. Так, дайце разобрацца з досведам. Гэта сям'я гатова, значыцца, працаваць у любым вытворчым будынку. Яе чальцы не атрымліваюць досвед, але ў іх ёсць трывалыя прэмія да рвення ў 15%. А гэтыя? Яны атрымліваюць доступ, павялічваючы іх. Ага. Карацей, яны будуць атрымліваць досвед, калі яны будуць працаваць канкрэтна там, дзе як бы і трэба. Добра, давайте, мы пакуль сюды назначым мікітрона, і трэба яшчэ нейкіх пару бомжоў падсяліць, правильно? Без бомжоў не будзе крынжоў, я лічу. Ось так. Дзе бомжы будуць жыць новыя? Не. Ну давайте. Тут не улезут, не? А, тут без дорог улезут 2 бомжи. Где бомжатские хаты? Не то натиснул. Где хаты? А, во. Во. А винчик? Ну, винчик почакай. З винчиком. Винчик это да видовиш. Але винчиков пакуль няма. Трэба ж это самае. Ось, яны, значыцца, пасадзілі, ствараюць. Так давайте пабудуем эту плиту. Ну, у сэнсе плита гэта хутчэй за ўсё проста плита. Чаму на кукурузная плита? Чаму не маглі назваць кухня, я не ведаю, сталоўка.
варавачная, не ведаю, а вось менавіта вось яна называется кукурузная плита. Разумеете? Это варить кукурузу называется. Плита прям у сенсе плита. Так, 3. На 3, значит. Ну, вот тут и будем ставить. Это лічыцца, что яна подлучана ці не? Напэўна, лічыцца. Потому что значок был бы, что она не подлучана. А бульбачку нельга. Я думаю, что гэта цемрашальцы не ведаюць бульбы. Выглядаюць як яны людзі, якія ніколі не ели гэтага, значыцца, гэтай боскай рэчы. І што гэта? А, гэта, здаецца, няма... А, чабурэкі трэба. Так. Віргел пікеринг. Ніякіх віргелаў пікерынгаў. У нас толькі сур'ёзныя імёны. Значыць, наступны у нас змітрок. Так. Як ён там пішецца? Ага. Ну, даруйте, такие тут шрифты. Вось такі будзе. Так, это змітрок. А гэта у нас будзе, значыцца... Што у нас там яшчэ? Айдэрикс. Ага. Ёкарны ты бабай. Цябе по галаве. Это как это казино. Вось яны у нас пойдуць займацца, значыцца... Айдэрикс. Вось так. Яны у нас, значыцца, будуць займацца Дмітро... А, яны, дарэчы, у нас спецыялісты па чым? Опа! Айдэрикс, дарэчы, у нас спецыяліст па дровах. Ой, па дошках. Так што, Рыгана, табе кампаньёнчык. А магчыма, у будучыні і... Рыгана, ты, я думаю, ведаеш, што я падумаў? Embrace your destiny. Я думаю, что... Я думаю, что... Our work for our God. А, яны вырошчваюць новыя дрэвы, ці это просто кусты? Worship the great Я не ўпэўнены, што мне трэба 2 чалавекі. Давай мы цябе, Рыгана, лепш на кукурузную плиту пусть. На кукурузу пойдзеш у нас. Давай я так подумаю. Классно. Oh, high priest. Рыгана пойдзе, значит, на кукурузу. Потому что там одного чалавека хопіць на дошках, я лічу. Ніякіх роман... А калі ведалі бульбу, дык не былі б такімі злымі. Вось, правильно. Ніякіх романсаў. Я не гатую. Дык ты не будешь гатаваць, ты будешь я расціць. Як табе і збіраць? Як я прыдумаў? Класна. А тут будзе працаваць вось якраз такі акакі, які... Ой, не акакі гэта. Чакайце, акакі. Не акакі. Гэта... А, айдэрикс, які вось просто будзе атрымліваць на лесапільні досвед. А акакі пойдзе працаваць вось сюды. Require workers, oh, high. Таму што ў яго ёсць... Вось. А дзе ён працаваў да гэтага акакі? На дошках. О, твоя магутнасць павінна расці, калі ты намагаешся абудзіць з глыбінь нашага старажытня гэтага. А чаго вы, што незадаволеныя, што мы, тыпу, марудзім час? Чапіся ад мяне. А, вы яго не бачыце, ён зноў ззаду мяне. Блін, ну гэтых пад 40 рэсурсаў мяне пужаюць, чартоўскі пужаюць. Я не... Усе да арыгана гарбату. Такая же гарбата, яна эту самую кукурузу тут вырошчвае. Worship the great one. Так, што ў нас далей чуваць? А как я сюды? Так, на. Не, как я туды назначыў? А, змітрок. Змітрок пайшоў на лесарубку. Всё. А, все, зразумеў, гарбату запарыць. Нормально. Тоже так само... Отчапіся ад мяне. Психічны. Подойди, чалавек, і я, значит, асвятлю табе шлях.
Do you hear his whisper? Это куди подвести-то? Embrace your destiny. Не, у нас тихенько жре кукурудзу. А вы пожерьте, ось уже люди. Тут вырашаецца пытанне багоў. Там, існаванне чалавецтва. Вось гэтага ўсяго, а яны кукурудзу жаруць. Што за людзі? Так, пабудуйце цырыманіяльны гэты хрен і атрымайце не менш 350 прыбыткаў веры. Ну і що, чмурэлі, як вам я атрымаю столькі? Можа яны як бы намякаюць, што мне трэба... Ну зараз вера павінна нармальна так падрасці, таму што мы пачнем ствараць вось гэту самую кукурудзу. Правильно? А колькі як у гэтай кукурудзы? Шмат, як назапашваецца ўжо? Не назапашваецца. Вот што тут столькі чалавек. А, таму што палёў можа быць шмат. Я зразумеў вас. І як яна варыць? І доўга варыцца ж, слухайце. Пайду пагляджу першую GTA, ніколі не бачыў, не гуляў. О! Нормальная тэма. Дзякуй, што завітаў на стрым. Так, давайте мы... Опа, там нешта адбываецца. Глядзіце, які ён страшны. Кромкачнікі вялікі. Ну-ка давай, што ты хацеў? Крамавую трэба доўга гаварыць. Ну так. Ваши молитвы, значит, атрымалі благоволение, вось і ўзнагарода. Цяпер ваш Бог прагне новых подношенняў. О! Чужие корабли это добро. Вы будете квітнеть, размножаться и разлагаться, а затым захопите тых, кому недоступно все-таки войны будут. Привядите их до бездані ў якасці ахвярнага падарунка, і ваша мудрасць узрасце. Сур'ёзна. Что, воевать нам придется теперь? Так. Карта дазваляе хутка ацаніць сітуацыю вакол вашай зямлі, каб, ну, это я зразумеў. Вярхоўны жрэц неабходна перадолець глыбіні, каб дасягнуць дальніх берагоў і адшукаць непрасвятленыя душы, абраныя для паталення голаду нашага баства. Я зразумеў. Я ўжо зразумеў, што тут як бы сітуацыя наступная, як кажуць. Будем воевать. Ну, мы, певно, будем воевать кораблями только. Нам треба будет слухать. А як гэта яны, значыцца, не да Бога, але ў іх, значыцца, як сховішча, дык яно выглядае як у нас. Ну, некая халтура, не? Халтура. Маглі бы намаляваць мадэлькі і для іншых пасяленняў. Я спадзяюся... Добрая тэстрыма, дзякуй вялікі, а табе добрай гульні. Я спадзяюся, ён зверху не нагадзіць на кукурудзу, гэты можа. Але я думаю, ўсё ж такі ён вось сюды, ён там гэта робіць. Так, дык гэта нейкая сітуацыя. О, бярвенні пайшлі. Пайшлі бярвенні. Не спраўляецца з дошкамі, напэўна, спецыяліст. Бач, Рэгана, толькі мы тебя, значыцца, перасунулі на іншы, это самы, плацдарм, як завалілі ўсю пасяўную з дошкамі. Разумееш? Давайте-ка... мы тут ни холера не побудуем. Ну вот это 3... 3 не отрымается. Ну, не, давайте не будем, потому что так. Ну, тут можно якое-небудь. Хотя, может быть, мы верфі які яшчэ пачнем будаваць. Давайте все ж таки хаты тады будем будаваць у іншым месцы. Так, 3, 6 и вось так. Будем рабіць кварталы по... Вось так. Ой. 3, 6.
А, Берлінер, вітаю. Гэта што за дзіцё? Stronghold, Crusader і Dredge. А божых, ну Dredge, гэта хутчэй проста нейкі клон Анно. Вось па маіх адчуваннях гэта Анно. Не Ано, як Яно, а Анно. Таму што мы нядаўна, як на стрымах, ну, адносна нядаўна, гулялі ў Анно, і там вось прям адзін у адзін амаль што гісторыі пра гэтыя берагі, пра нейкія мора, пра, ну, карацей, вось гэта ўсё, і ўсё амаль адно ў адно выглядае. Так, хібары з бамжукамі. Будуем хібары з бамжукамі. High priest, we must navigate the depths. to Так, claim што? distant А, shore гэта ён паўтарае and пра тое, reach што the гаварыў, unenlightened што souls трэба это chosen to самае. satisfy the hunger of our Так, deeds. зараз будзем раздаваць імёны. У нас яшчэ ў чаце засталіся там імёны. Так, трэба выклікаць магутнасць Азатыра, падземнага слугі валадара, каб распаўсюдзіць нашу магутнасць на іншыя каралеўствы. Што бы гэта не значыла? А, гэта трэба пляцоўка для рытуала выкліка. Абаўдзець. Да я яшчэ і нават цырыманальную залю не пабудаваў. Чапіцеся ад мяне. Так, давайте, хто ў нас там яшчэ ў чаціку не атрымаў свайго жыхара? Мета, Арэгана, Змітрок, гэтых дадаваў, Дэрекс. А, ну вось Берлінер якраз падаўся апошні. Так што мы, значыць, давай мы нават мужчыну табе знайду. Ёсць з каго выбраць. Так, Берлінер біваю, ўсё будзе. Все. Боюсь, что наступные имена уже это самое. Уже это самое. Так. 4 пепзики. Что у нас? А что вот это означает, не разумею? Вока. Что у них не так? Недостатковая колькость плантаций 48 з 50. А, трэба... Яна хоча, каб я ось так дабудаваў, типа. Все? Дастатковая колькасць? Аэрысты. А, зразумеў. Так, кукурудза 0. Воронка 0. I serve the deep. Worship the Я great думаю, power што of our трэба яшчэ палі. Будуць, значыць, вам яшчэ палі. Дзе там моя кукурудзавая? Зараз вам будуць і палі, і малі, і ўсё будзе. Так, значится, кукурудзавае поле. А, яшчэ ж дабудаваць трэба. Таму што, ну, гэта, пэўна, спраўляецца. Таму што, ось, бачыце, я бачу, што кукурудзы у нас не назапашана, і аднаго чалавека пакуль дастаткова. А балі і балі. І балі, рабяты. Зноў нейкі, это самае... Нейкі сорам у галаву лезе, да? Honor the teachings. Можем пачаць рытуал? Не можем, потому что у нас дошак зноў мало. А чаму у нас мало дошак? we obey. Один чэбзік, а бярвенняў шмат, дошак мало. Гэта што значыць? Гэта значыць, нам трэба новы чалавечак. Хто у нас пойдзе на дошкі? Ну вот Берлінера і выправім. Хай ідзе на лесапільню. Правильно, правильно. Далей, We значыцца, require workers, O High Priest. на палі. Тут же 2 чалавекі, тут 2 We чалавекі. require На палі пойдуць вось гэта жанчына і вось гэты мужчына. workers, O High Priest. Во. Ну, зручненько, нормально. О! Клас. We will be Як толькі тут будуць не спраўляцца, адразу сюды дададзім новага чалавека. Хаця можна яго, думаю, што адразу аддадаць. Все равно я его сюда поставлю, он уже 8 у меня. Так.
Кукурудзовы рай. Serve the deep. Ну, бачите, не задовольняється Oh, I serve. патрэба, значыцца, у кукурудзавым варыве, Worship the great one. але расце. Нормально. Do you hear his whisper? We obey. Ну, типу, 2 чалавекі будзе цалкам дастаткова. We will be rewarded. О, пакрысе расце, значыць, і прыбытак веры. Нормально. Все будзе добра. Значыцца так, дошкі. Што па We дошках? obey. Ну, пакрысе ідуць дошкі. Трэба пазбіраць усё, што вось гэта можна, дошкі, запусціць яшчэ адзін рытуальчык. Так, і тут нешта. Жалезная руда. Ну ўсё, напэўна, руіны скончыліся. То бок халяўныя дошкі. А, во яшчэ, напэўна. Не? Это нельга? Не атрымліваецца. Так. І гэта нельга. Здаецца, ну павінна мне даць іх, але можа гэта ўжо з караблёў трэба будзе, караблі там можна будзе падбіраць нешта такое. Ну, даклада нейкае анно. Але тут менш тых самых нейкіх механік такіх. Але ресурсаў, конечно, страшна. I'll work Так, hard. значит, гэтыя жывуць. А, ну все, варава пайшло на 100. Honor their teachings. Вунь, кукуруза пошла. А варава пакуль не. We obey. А кукуруза пайшла назапашвацца. Значит так, што, доход I'll work у for чым... яшчэ манты і перавыхавальнік нейкі. Oblivion Нам трэба рытуал. У меня дошак хапае. Так, гэта я дадаем. 26 дошак ажно трэба. Ой, 26. 26 я атрымаю. 11. Дадаць усе. Все, выразаем. is your destiny. Ну, пакуль не складана. Хаця гэта сам пачатак. Так, гэта у нас зараз ось, так, аўтаматычна скончваць рытуал, таму што я пра іх забываю просто потым. І мы адразу тады пабудуем цырыманіяльную гэту залю. Ну, типу, квест выканаем. Ці трэба задаволіць што там, манты, так? Манты worship the трэба, карацей, вопратка. І нейкія перавыхавальнікі. Хто гэта, я паняцця не маю. Ну, можа, як нейкія Awaken. сюды, можа, святары, нешта такое. Якая мэта гульні? Ну, якая? Перамагчы ўсіх? Ну, гэта... Так, дано містычнае благословенне. О, глядзі, бачыш? Это самае, Ктулха. Ну, гэта ж Ктулху, лор Лавкрафта. І мы, тыпу, ствараем пасяленне прыхільнікаў Ктулху, і мы хочам, значыць, яго задобрыць па максімуму. І для гэтага нам трэба вось гэта вось усё рабіць. Вылечыць гіганцкіх глістоў, якія вылазяць з гранд дзюркі. Так, ну, калі коротка, то гэта так. Вось гэты вялікі гліст, мы яму, значыць, пакланяемся, і мы хочам яго задобрыць. Так, што, з'явілася, давайте глядзець, што можам зарабіць. Значыць, так. Сховішча нам новае не трэба. Пайшло яно ў арэх, правильно? Амблемы мы, вось, цырыманальная заля. Оп. Значыцца, ёсць у мяне падазрэнне, што для таго, каб рабіць манты, трэба аўчарня. Для таго, каб у нас было воўна. Ну, ёсць у мяне такое падазрэнне, што яно неяк працуе так. Ёсць яшчэ пляцоўка для выкліка. А, у мяне ўсяго 23 пункты, так што ўсё не пабудую. А, так я ці выклік, ці вось гэта ўсё абіраць.
Значит, церемональную залю побудуем. Давай майстэрню манты гэтых. Пакуль. Ігнацы будуць, але потым. Так, то новая пабудова, значыцца. Ух, юкарны ты бабалдос. Значыцца, і можна праводзіць рытуалы, якія даюць бонусы. Ой. О. Тут же трэба ляпіць, правильно? Я спадзяюся, яна не працуе па вобласці. Мне не трэба там каля хат будаваць абавязкова. У нас тут будзе, значыцца, такі комплекс рытуальны, прыгожы. Культурнае месца. Сюды будуць прыходзіць, значыцца, культысты, маленькія там, з дзецьмі, паказваць, глядзі, вось тут, калі ты вырасцеш, памрэш. Ну, вось гэта ўсё. О! І некае, значыцца, здарэнне. О, Death Stranding адбыўся. Выкід вялікі. Вам, значыцца, паведамляюць, што на пляжы знайшлі велізарнага... Ой, давайте. Велізарнага, значыцца, кіта мёртвага. Памер таго, як ён раздзьмуваўся і разрываўся ад гніення, ўнутры, значыцца, выявілася велізарная куча марскіх істот, жывых і свежых, і некаторыя з іх паслядоўнікі прыняліся збіраць. З вашых паслядоўнікаў прыняліся іх збіраць. Значыцца, загадаць усім паслядоўнікам развесціся, гэта нейкія будуць невядомыя наступствы, ці, значыцца, дазволіць сабраць усё. Гэта дасць малюскаў і дасць этой веры, фанатызму. Ну, то, конечно, хай ядуць. Фанатызм зменен. Цудоўна. Нам трэба фанатызм. Без фанатызму, як бы, наша вёска будзе лічыцца адсталай. Значыць, што тут дае першую? Аго, глядзіце, нам павялічыць крыху. Ну такое. Па крыху палепшыць нашы там нейкія здольнасці. Тушняк рабіць будзем. Кітовы, ці рыбы, ці які там. Нейкія нашыя псіхічныя, недастаткова псіхічныя. Згодныя. Тыпу, яны маглі бы, чаму не было варыянта кінуцца і есці сырога кіта ўсёй вёскай, абмазвацца крывёю, танчыць голымі пры месяцы і піць кроў немаўлят. Дзе вось гэта ўсё? Мы ўсё прабаёндалі. Нават культысты зараз ужо не такія магутныя, як былі раней. Не такія псіхічныя. А можна піць віно? Ну, гэта хто хоча, но гэта вегетарыянцы. Вегетарыянцы п'юць віно, нармальныя п'юць кроў. The structure is complete. Let us gather your faithful and conduct the Так, ceremony. што, давайте зберем там ваших паслядоўнікаў, правядзем якую-небудзь цырымонію. Ну, ды, конечно же, давайте. Так, значит, церемониальная побудова дазваляе вам размаўляць, ну, з веруючымі, бачыць горад і праводзіць церемонію. Цудоўна. Them toward fanaticism. Пачаць. О, церемониальное выразанне. Гучыць? Нормально, мне падабаецца. Вырашце на сваіх паслядоўніках боскі узор. Інтэрпрэтуйце яго значэнне, каб змяніць іх спецыялізацыю і павысіць. О, падаюць фанатызм, можна змяніць спецыялізацыю. Ну-ка, ну-ка. О! Зараз будзем катаваць. Каго будзем рэзаць? Каму будзем змяняць спецыялізацыю? Давайте... Ну, калі тут арыгана, давай арыгана мы тебе і это самое. Тебе мы, значится, зменім на кукурузовую. Ой, жудасць якая. Як выглядае нават жудасна. Я нават не чакаў, што мы тут будзем нешта маляваць. Так, азначыўшы паслядоўнікаў, вы можете змяніць іх спецыялізацыю. Намалюйце патрэбны сімвал і скончыць цырымонію кнопку і скончыць выразанне. Выразаныя сімвалы маюць эфекты. Вы можете даведацца, якія сімвалы дае той ці іншы эфекты.
выкарыстаць яго ў сваіх інтарэсах. Выглядае жудасна, калі шчыра. Вось і кроў пачалася. А вы, ну вось. Значит так. Спецыялізацыя. Это што можна выбраць? Я што хацеў? Я хацеў кукурудзавая. І кузніца. О, глядзі, Арыгана, будзеш і кавалём. А можна мне звышздольнасць якую карысную? Ну, тут такога тут не раздаюць. Толькі спецыялізацыі. Ну вось глядзі, можам з цябе зрабіць майстра па кукурудзе. О, глядзі, трэба вось намаляваць вось такое нешта. Памер. Арыентацыя, памер, вобласць. Да ты што? Выглядае жудасна. Нешта там такое, да? Жудасненькая. Гульня 18+ павінна быць. О, выбраць інтэрпрэтацыю. Глядзіце, нават атрымалася. А ў офіс нельга? Пачакай. Ты ж з офісаў збегла разам з намі, каб далучыцца да культа Ктулху, і тут вырашыла, што это самае. Хочаш зноў офіс. Так, справы не робяцца. Значит, будешь царыца полёў кукуруза. Чуло про такую? Complete ceremonial carving. Дык гэта я магу ўсіх змяняць зараз, атрымліваецца, так? О, давайте, значит, проблема лесорубки. О, я так и думаю, что там некие проблемы есть. Люди не разумеюць, куды дзяваюцца некаторыя створаныя імі матэрыялы. Здаецца, тыя проста знікаюць. Аднак мясцовыя баяцца наблізіцца да злавоннага кавалка двара, дзе ледзь бачна дзіўныя углубленні ў зямлі. Значит, что? Не бойтесь, адепты мои, ваш бог, значит, осветлите ваш шлях. Сходите и проверьте, ці няма там матэрыялаў. Гэта зменшыць, але дасць матэрыялы. Ці у многіх фаліантах, якія мне давялося прачытаць, былі згадванні пра мярзотных істот, якія капашацца там у глыбіні. Голад іх непаталяльны. Збярыце матэрыялы і зачыніце і замкніце гэтую дзірку. І толькі правильно пальцы ў дзіркі не суваць. Все, давайте гэта возьмем, вядома. Нам гэты матэрыял да лямпачкі, а вера трэба. Ой, не вера, фанатызм трэба. Так, глядзім. Тут у нас, значит, кукуруза. Царыца полёў кукуруза. Все нормально. Все працуем. Все добра. А, так мы можем яшчэ каго-небудзь парэзаць, правильно? Ну, напрыклад, у нас там пайшлі матэрыялы. Яны што, дрэвы вырушчваюць? Чаму мы тут... Яны тут павыразалі, а там не павыразалі. Незразумела. Аб якіх дзюрках размова? Ну шо ты, ну вось жа, асноўная вялікая дзюрка галоўная. Галоўная, але не адзіная. І ці датычна гэта адтулін? Ну, вядома. Але называць адтуліны дзіркамі гэта, ведаеце, пэўны ўзровень густу. Так, добра. Что я хочу зрабіць? Я хочу, давайте яшчэ кому-нибудь дзірку зробім. Парэжам кого-нибудь. Хто нам трэба? Так, піламатэрыялы нам не трэба. Чаго нам не хапае? Варава. Ну, у нас хапае вараваных спецыялістаў. Давайте яшчэ аднаго. Ёсць? Зараз мы... з гэтых, з гультаёў у нас ёсць спецыялісты па вараве? Ці не зразумеў, у нас все, нема больш вольных людзей?
О, змяніць можна прям тут. А, не, гэта на іншую працу типу назначыць. Ад стрэсу жрэ кукурудзу яшчэ актыўней. Дык што, атрымліваецца, усе працуюць? Worship the Great One. We will be, I say, we will be rewarded. Так, а, мы ж манты можам рабіць. Давайте туточки улепім. Так, значится, что у нас там по... ну, давай яшчэ дзве хаты трэба пабудаваць, правильно? Где-нибудь ось тутака, напрыклад. Не, мы тутака не будем, там же у нас лес. Ну, вось тут одну можно пабудаваць хату. І вось тутака одну. Хутка у нас уже там фанатизм подрасте. Парарапупу. Our work for our God. Ну такая смешная гульня. Не супер такая прям насыщенная, не, я бы, видите, бачно, что такая не трипл, не дабл A, як кажуть. Все простенькое такое. Але, чому б не? Так, что там такое? А, працоўнае ж трэба. Майстер манты. Недзе у нас там быў нейкі адзін, я памятаю. О, кацін! О, сена пайшла ў манты. А сюды нам трэба малюска лоуца. Ёсць у нас такія? У нас такіх няма. Але у нас ёсць беспрацоўныя. Вось і гэтага аднаго з гэтых беспрацоўных можна, дарэчы, і давайте і парэжым. Embrace your destiny. Не зразумеў, гэта што такое? Змяніць рэжым цырымоніі. А што за выпрабаванне рэжым? Вы моліце, значыць, нашага гэта, як старажытня, о милости, каб чтобы вы не выразали яно выканае абранае вами жаданне. Ці выпрабаванне, дакажыце сваю веру праз выпрабаванне самастойна стварыўшы знак, і вам будзе дазволена часцей прасіць яго благословення. А, типу, за 10 я выберу сам, а за 5 придется резать самому. Ну, давайте это самое, хай на саму там. Все, я зрозумів. Добре. Нік так. Кастусь, вітаю. Ты под самый конец, потому что я уже все. Ой, дед засынае уже. Дед ужо засынае. Так, што, бліжэйшыя дні у нас, напэўна, стрымоў не будзе, дарэчы. 22, 2, 7, а што сёння? Серада? Можа будуць, можа не будуць. Там да мяне проста маці прыедзе, мы будзем занятыя, там розныя справы. Так што, можа, быць не атрымаецца. Пагуляць. Вось, але ж я думаю, што гульню паглядзелі. Што магу вам сказаць? Што яна, ў прынцыпе, такая нейкая смешная. Можа быць, мы пагуляем у яе яшчэ, не ведаю. Ці, можа, вы нагаласуеце. Паглядзім, я пакуль што выдаляць не буду, тым больш, што я за яе грошы заплаціў, куды выдаляць, уже трэба паглядзець яе. Вось, ўсё, усім вялікі дзякуй за тое, што унучку паглядзець. Усё менавіта так. Прыедзе, это самае, прыедзе, это самае, паглядзець, пагушкаць, пасядзець і падарункі прывезці, я думаю, без падарунку. Якая бабуля без... Каму трэба бабулю гэтая без падарунка, правда? Все, дзякуй усім вялікі, што завіталі, дзякуй усім вялікі, хто глядзеў, хто пісаў у чатик, хто это самае галасаваў, хто дадаваў гульні, не забываем галасаваць. Дзякуй вялікі спонсорам на Patreon за вашу падтрымку, дзякуючы вам гэта ўсё ў прынцыпе магчыма. З абвестак
Хутка, я думаю, што пачну рабіць агляд па катаклізма, таму што ўжо амаль дайшоў, ну, гульня такая, што мне хочацца зрабіць па яе відэа. І па-другое, што хутчэй за ўсё на наступным тыдні, калі ўсё будзе добра, з'явяцца першыя гульнявыя навіны на канале Рудзі. Вось, планую іх вярнуць. Так што, магчыма, колькасць відэа павялічыцца. Всё, усім вялікі дзякуй. Давайте хутенька заляцім на The Channel of Rays. Паглядзім, хто з беларускіх стрымераў гуляе right now і ў што. І калі гэта будзе нешта цікавае, я з вами разам мы туды пойдзем. Значыць так. Overwatch. Ну, такое сабе. Шаграэль гуляе, дарэчы, у герояў. А вось гэта забаўна. Яшчэ Міхась Гарэза гуляе у GTA, дарэчы, першую. Але ўсё ж такі давайте зойдзем на героі да Шаграэля. Я думаю, што будзе... Вам можа быць цікава, тым больш, што сярод нас шмат дзядоў. Правільна? Правільна. Так што... Далучаемся да Шаграэля і да яго, як я разумею, трэціх герояў. Все, усім вялікі дзякуй і да хуткіх сустрэч. Мацаванне атрымала. Вірусуем это.